Ребятушки, мы не в Лондоне, мы в Оттаве. Вы на канале Чеснок Лайф, и у нас новый видос. Мы продолжаем рассказывать вам о белорусах, которыми стоит гордиться. И сегодня мы встречаемся с Александрой Логвин. Александра Логвин – белорусская юристка, которая уехала из Беларуси в 1998 году и уже очень-очень много лет работает в самой крутой юридической компании Канады. Мы встречаемся, чтобы рассказать вам о жизни крутой белоруски, поговорить про белорусскую юридическую систему. Короче, очень много, очень фактурно. Лайк, коммент, чтобы это видео увидело как можно больше людей. И мы уже погнали! Оттава! Вот сразу видно юристы. Дзякуй сучасным тэхналогіям, што гэта можна зараз все рабіць, так стоячы на сонейкі, і адказваць на імейлы там працоўных. У Беларусі добры юрыст, гадзіна каштуе, ну, прыкладна там 200-300 даляраў. Так само? Так само. Моя стаўка ў Таронто ў 1,5 разы больш, чым яна ў Канадзе. Но я ўжо такі senior, лічусь, я уже ў практыке доўга. І мы міжнародная фірма, у нас стаўкі вялікія. Ну, я тогда подлішу, если у вас у 1,5 раза больше, да, прыкладна у вас ваш час каштуе 500 даляраў, прыкладна. Моя оттаўская стаўка 725 канадскіх даляраў. Ну, гэта вось падзяліце там на 1,3 і атрымоўваецца ўміргае. Гэта моя оттаўская стаўка. І я зараз пачала так, чтобы мне как-то быць больш такой competitive. Я гэтую стаўку і на іншых файлах раблю, бо тады ўжо там, калі 1000 даляраў за гадзіну, то гэта уже вар'яцтва. Мы прайшлі будынак, дзе калісьці была амбасада Беларусі. Мы ўжо сюды прыйшлі, яны яшчэ не адчыніліся 9 жніўня. І пачалі прыбываць аўтобусы беларусаў з Ванкувера, з Калгары, з Монрэаля, з Таронта, іншых гарадоў. І была вялікая чарга, якая была аж вот так вот па гэтай вуліцы і аж вот так уздоўж усяго будынка была чарга. І людзі чакалі. Нейкія прайшлі прагаласаваць. Сядзелі таксама нашы беларусы, якія сваё галасаванне вялі, ну, как бы рэгістрыравалі. Мы ж ведалі, што там адбудзецца не тое, што на самой справе. Вось. Я памятаю, калі да нас дашла чарга, дашла яна, можа, у 5 гадзін. Мы стаялі тут а 8 раніцы ўжо. Дошла до нас чарга. Мы разумеем, что уже все, уже зачиняется все. Нам нельга галасаць, мы не пройдем, а мы собрали своих детей, якія вось, ну, на той час были 18 год и больше, и мы просим жанчыну, якая вось людей прымае і вязе на галасаванне. И мы яе вельмі просили: возьмите детей. Для іх гэта першы раз, пусть яны пабачуць, бо яны з беларускімі паспартамі, беларусы, вось. Возьмите дзяцей, каб яны прагаласавалі. Яна сказала не. І зачыніла дзверы. Зараз прагаласаваць немагчыма. Ну, можна, ну, па ідэі можна ехаць у Вашынгтон. Там зараз у нас консул, і вось паслом ён не называецца, але ж вось яны у Вашынгтоне сядзяць. Што яны там робяць, я не ведаю. Дазваніцца ім немагчыма. І імейл пасылаеш, яны на імейл не адказваюць. Ну, я думаю, людзі паедуць, бо у наступным годзе будуць выборы, і людзі будуць свае галасы аддаваць. Той, хто яшчэ у якога не ёсць беларускі паспарт і дзейны беларускі паспарт, бо шмат паспартоў мы зараз не можам абмяняць. А вы ўвогуле разумееце, для чаго зараз амбасады ў Беларусі, у іншых краінах свету? Такое было пытанне у адной маёй сяброўцы. Яна жыве у Парыжы, во Францыі. Ёй трэба было прызначыць свайго дзядзю, каб ён там у яе там ёсць яшчэ справы ў Беларусі, каб даць яму такую, ну, даверенасць. Да, даверенасць даць, выдаць. І нармальна гэта заўсёды робіць консул. Гэта яго першы нумар у яго спіскі. А консул ёй сказаў беларускі, што
Я зараз гэтым не займаюся. Калі вам патрэбна даверанасць выдаць камусьці, толькі ў Беларусі вы можаце гэта зрабіць. Ім вельмі павінна было так марудна сидзець і нічога не рабіць. Ну, працуюць на КДБ. Ось, напэўна, так. Ну, вы распавядаеце гэтую гісторыю, напрыклад, сваім калегам там у юрыспрудэнцыі. Як яны на гэта рэагуюць? У іх вочы такія вялікія атрымоўваюць. What do you mean? Што ты маеш на ўвазе? Што я не магу, і я грамадзянін там Беларусі, я не магу консулу позвонить, записаться на прыём і нейкі там юрыдычны вельмі нескладаны дакумент аформіць? Не можаш. Вас гэта бянтэжыць, таму што вы працуеце у юрыдычнай кампаніі. Вы разумееце, як працуе міжнароднае права. Вы мне кніжку зараз паказвалі. Это вельмі абражае. Я вам хочу сказаць, што пасольства Казахстана, я ў іх, калі трэба вырашыць нейкае пытанне, яны звяртаюцца да мяне. Вось такая галіна. Як гэта працуе ў Канадзе? Ці можаце вы распавесці нешта там, розніца паміж федэральным рэгуляваннем і правінцыяльным рэгуляваннем? Як гэта тут робіцца? Можа, у вас ёсць такія спасылкі? Беларусам гэта не трэба. Ну, беларусам, дзяржаўным установам. Мы займаем целый поверх, наш атаўскі офис. У нас 35 юристов плюс ассистенты и техничный персонал. Мы заходим, у нас тут парольная система, бо у нас solicitor client privilege, у нас конфиденциальные паперы. Клиенты не заходят туда, клиенты застаются завсёды там. Ну, вы пройдете. Бібліятэка невялікая, судебныя рашэнні, вось яны апублікованыя па розных гадах. Статуты, якія прынималіся. Вот стаіць таксама мои кніжкі, не мои, конечно, гэта Canadian Yearbook of International Law. Это канадскі штогоднік міжнароднага права, у якім я публікую з 2003 года. Я веду колонку, якая называется «Пытанні міжнароднага права», якія абмяркоўваліся ў парламенце Канады вось у гэтым годзе. Я гэты офіс зараз дзялю з юрыстам, практыкам, які ўжо ў практыцы больш чым за 50 гадоў. Ён крымінальнае права. Нейкія тут кніжкі па адміністратыўнаму праву, гражданскі працэс. А ворон не ваш? Таксама сяброўка з Украіны зрабіла, можа, гадоў 10 таму, і ён мне вельмі нагадывае неяк такого дзядзьку юрыста, такого ўжо пасівеўшага. Такі класны, я таксама яго тут пасадзіла. Вось зараз, як вы са сваім досведам глядзіце на тое, што адбываецца ў Беларусі з юрысдыкцыяй, юрыспрудэнцыяй, з правам? Полны кашмар. Вельмі балюча на гэта ўсё глядзець. Дзе закон не працуе, дзе яго няма, дзе закон, пачынаючы з канстытуцыйнага права, што дэкрэты прэзідэнта, падзаконныя акты могуць адмяняць дзеянне законаў. Я расказвала сваім калегам, яны спачатку не разумелі. Гэта ўявіць сабе немагчыма, каб наш прэм'ер-міністр, які ўзначальвае адміністратыўную ўладу, ўзяў і, напрыклад, там парламент прыняў вось гэты закон. І он сваім дэкрэтам падзаконным можа сказаць: мы там дзеянне гэтага закона мы прытрымліваем, ці гэты закон больш не працуе. Каб так зрабіць, гэта трэба правесці гэта праз парламент. А ў Беларусі гэта ўжо даўно, з моманту прыходу сучаснага прэзідэнта Беларусі, гэта так не працуе. То есть, то бок адзін чалавек вырашае, што рабіць у канкрэтным выпадку. Гэта кашмар. І гэта вось такая база, на якой стаіць усё, як мы называем rule of law, так? Як права працуе, як яно павінна працаваць. Мы ведаем по тэорыі раздзялення ўлады, што ёсць адміністратыўная, ёсць судебная ўлада і ёсць заканадаўчая
улада. І яны друг ад друга незалежныя, але ж яны так друг друга адзін аднаго кантралююць. Ось, і гэтага ў Беларусі няма. Гэта ж немагчыма сабе ўявіць, як ты вось гаварыў, што ў судебным працэсе ты сядзіш сядзіш у балаклаве, цябе ніхто не бачыць, але ж цябе судзяць. Як гэта можа так быць? Якія ўмовы для паліцняволеных, якія ўмовы, што людзей у 21 веку, стагоддзі ў цэнтры Еўропы атрымаюць як быдла. І сістэма Беларусі, у тым ліку юрыдычная, зроблена на тое, каб зламаць чалавека. Вось так мы ходзім у суд, вось мантыя, а тут дзе такая беленькая кашуля, абавязкова такая вось табз, гэта галстучак такі. А вы сябе утульна адчуваеце? О, вельмі утульна. І у судах заўсёды прахладна, бо ты на сябе layers, як надзенеш на сябе гэты 3 ці 4 вопраткі, то вельмі жарка. Ты яе атрымоўваеш, калі ты прызываюць у бар. Бар — это бар. Чаму бар? Бар — это такая як барная стойка. У судзе гэта барная стойка раздзяляе публіку і суд. І толькі юрысту, практыкуючаму, можна захадзіць за барную стойку, як у царкве. І калі ты заходзіш у суд, этыка і публікі, і юрыстаў, ты заходзіш у суд, як у царкву. Ты заходзіш у суд, у комнату сидзіць суддзя, ты робіш вось так. Гэта, павага суду. Канада даволі маладая краіна, і ўжо ў ёй вось ёсць настолькі традыцый. У беларускім судзе не давялося пабываць. Там устаеш, і ўсё. То есть такой гісторыі няма. Еўрапейская традыцыя. Калі прыехалі брытанцы, калі прыехалі французы, французы перанялі, у них у судах не было такой традыцыі. Гэта брытанская традыцыя. Калі суд праз інтэрнэт, вы таксама павінны быць. Абавязкова. Той же самы працэс, то же самае ўсё, толькі што ў віртуальным фармаце. І нельга там, я вось там перад камерай стаю, наступаю, і ўсё, і нельга там, зараз я там адвярнуцца і ўйсці. Не, бо так у судзе не робіцца. Там прашу 5 хвілін перапынку, суддзя цябе добра, і тады ты ўжо адварачваешся і можаш некуды папасці. У мяне таксама быў суд адзін раз праз скайп, адваката нават не было. Тут так правасуддзе, што ёсць accused, то абвінавачваць вось гэтага чалавека. Яго правялі, у яго ёсць адвакат. Калі ён сам не можа адваката наняць, то заўсёды дзяржаўны адвакат. Гэта must. Калі ты сам гаворыш, мне нікога не патрэбна, я сам сябе магу прадстаўляць, але навошта, калі у цябе ёсць чалавек адукаваны, прафесіянал, які будзе цябе прадстаўляць, і чалавек за гэта нічога не плаціць. А адвакат дзяржаўны. Прабачце, але я бачу дзяржаўных адвакатаў у Беларусі, яны такія, не вельмі кваліфікаваныя, яны такія. Дзяржава падтрымлівае абвінавачанне, як мы ведаем, то гэта пракурор выступае з гэтага боку. А ёсць незавісімая адвакатура, як не зависит ад гэтых дзяржаўных устаноў, яны фундуюцца рознымі сродкамі з правінцыяльнай дзяржавы, з самімі, сродкі там збіраюцца, і яны абсалютна не залежаць ад таго боку. Прафесіі ў нашай так. А менавіта ва ўгалоўным праве і працэсу. Ці ты на адным баку, ці ты на другім баку. Ты не можаш працаваць і на тым, і на тых, і на тых. Просто большасць дзяржаўных адвакатаў, яны так не вельмі ўключаюцца ў працэс. Гэта і рэпутацыя самого адваката. Калі я прыйду ў суд, і я не ведаю гэту галіну практыцы ўвогуле, то на мяне суддзя будзе глядзець, а што ты тут прыйшла. Так што не, так тут гэта не робіцца, бо гэта вельмі рэпутацыя вельмі важна. Твая як адваката практыка. Бо рэпутацыю трэба накапліваць шмат гадоў, а страціць можна ў адну хвіліну. Працаваць там па палітычных справах гэта вялікія рызыкі для саміх адвакатаў. Гэта
амаль 100% у цябе забяруць Ну так, ліцэнзію і гэтак Мгм. далей. А вы б змаглі працаваць з палізняволенымі? Я веду дакладна, што калі ты юрыст жывеш па-за межамі Беларусі, табе адвакацкую ліцэнзію ніколі не выдадуць. Да гэта я працавала ў іншай міжнароднай юрыдычнай фірме, і там у нас быў адзін кейс пра расійскага палізняволенага. Я не магу разгалошваць гэта імя, бо гэта быў сакрэтны кейс, і гэта была камісія па правам чалавека. І там я ўхадзіла ў склад, бо гэта на расійскай мове, там было шмат дакументаў, і я таксама была ўключана ў працоўную групу адвакатаў, якая занималася. Мы выехалі працэс у еўразвязе. А як гэта было, ці Расія так і не зрабіла нічога, то што еўрапейскі суд внес па гэтаму. Я бы не хацела працаваць у Беларусі адвакатам. Гэта складана, і гэта трэба неяк увесь час фільтраваць сябе на падкорцы, што калі толькі ты займаешся нейкімі канстытуцыйнымі справамі, адміністратыўным правам, угалоўным правам, у гэтых галінах увогуле нельга працаваць, бо ты працуеш на уладу, якая цябе загадвае, што рабіць. Ну гэта жах. Это жах. Гэта жах. Гэта краіна, дзе не працуе rule of law, дзе юрыстаў не паважаюць, а толькі глядзяць на іх як сродак нейкіх там паперных спраў. Вось. Прэзідэнт не паважае права і можа яго адмяніць закон сваім прэзідэнцкім указам. А што тады рабіць з суддзямі, якія выносілі гэтыя перагаворы па тых жа палітычных справах? Не магу сабе ўявіць, калі б я была суддзёй, і я бы павінна была падпісваць гэтыя прыказы, прысуды. Так. Як людзі пасля гэтага могуць спакойна спаць, і яны спакойна спаць, кладуцца ці не, я не ведаю, но гэта такі прымус не зайздрошчу. Так а што з імі рабіць па ітогу? То есть іх трэба таксама судзіць? І ці трэба іх вяртаць? Вяртаць іх трэба неяк вяртаць. Судзіць, канешне, можна. Судзіць, канешне, можна, але я так стаю, можа, я такая наіўная, но я заўсёды стаю, і на гэтым стаіць нармальна юрыспрудэнцыя дэмакратычных дзяржаў, як можна чалавека перанастроіць. Я аб выхаванні не гавару, гэта датычыцца ўжо дзяцей, а як можна чалавека павярнуць у такое больш добрае русло на карысць, працаваць на карысць дэмакратыі, на карысць краіне і добрага парадка. А як думаеце, атрымалася б у гэтых суддзей, якія гэта ўсё падпісвалі, нармалёва потым працаваць? Если б я была, я не ведаю, можа, і пайшла б з прафесіі наогул. Вас здзіўляе, што з вашага першага выпуску ФМО, факультэта міжнародных адносін, БДУ, там адзінкі засталіся ў Беларусі? Чаму так адбылася? Гэта, канешне, не здзіўляе, бо мы, першая наша група, гэта была на базе юрыдычнага факультэта, першая група міжнароднага права. У нас усе 25 чалавек група, у нас вельмі добра валодалі языкамі. У нас былі ўжо такія, людзі, калі іх там адукацыя не патрэбна ў краіне, трэба яе недзе прымяняць. І з'язджалі, і на нас яшчэ не распаўсюджвалася гэта адпрацоўка. Гэтага тады яшчэ не было. Мы выпускаліся ў 98 годзе, гэтага не было. І людзі ўжо тады разумелі, што у Беларусі заставацца это не. Трэба як малады спецыяліст, адукаваны, трэба далей ісці, трэба неяк. Шмат хто з'ехаў і пачалі рабіць магістраў права ў нейкіх іншых універсітэтах. Гэтыя людзі вярнуліся б у сваю краіну, канешне, але ж ўсё далей, гэта было зразумела, што немагчыма зрабіць. Наша група міжнароднае права, у нас быў такі не факультэт, это быў юрыдычны факультэт, а кафедра міжнароднага права. І загадчык кафедры, яна выкладала міжнароднае права суддзям
эканамічнага суда СНГ. Яна была дарадчыкам па міжнароднаму праву міністру замежных спраў. Яна была у ООН. Яна была яшчэ дзе. Это такі ўзровень міжнародны. Гэта адзін з вядучых юрыстаў Беларусі на той момант. І вось яна ў нас выкладала міжнароднае права ўсе 4 гады. Веды мы атрымоўвалі ад вельмі вядомых юрыстаў, якія жылі духам дэмакратыі, якія жылі духам нейкіх перамен. Ваша одногруппница, ці однокурсница Вероніка Цыпкала? Так. Это однокурсница? Или ці одногруппница? Одногруппница. Вось наш выпуск. І вось так гэта працуе, так павінна працаваць. І чалавек, які выхаван быў у тых умовах, ва умовах дэмакратычнай Беларусі будучыні, з усімі гэтымі прынцыпамі, ідэямі, ідэаламі і так, як павінна працаваць права, я была зусім не здзіўлена. У вас быў выпуск, вы працуеце ў буйнейшай прэстыжнай кампаніі юрыдычнай у Еўропы. Цыпкала працуе у Microsoft. Гэта ж вялікі класны ўзровень, і ўсе вы не патрэбны сваёй краіне, і вось. Которые зараз працуюць як прафесары там і ў Галандыі, і ў Германіі, і я ведаю, людзі ва Францыі жывуць. Яны не юрысты практыкі, але яны там недзе публікуюцца, працуюць як выкладчыкі. Вось то гэта вельмі адукаваныя, вельмі здольныя людзі, чаму не? Гэта паказвае, што Беларусь мае сваіх прафесіяналаў, якія патрэбны, якія знаходзяць сябе нейкія умовы і жыцця, і працоўныя умовы па-за межамі Беларусі. Вы супрацоўнічаеце у тым ліку з канадскім алімпійскім камітэтам. Як ваша стаўленне да таго, што беларускія атлеты, якія падтрымліваюць вайну, падтрымліваюць Лукашенка, не ўдзельнічалі ў алімпійскіх гульнях? Маё стаўленне такое, што ты не можаш удзельнічаць, калі ты прадстаўляеш краіну, якая супраць усяго свету. Ты частка той сістэмы, той сістэмы не прымаюць увогуле. Так што мне было не дзіўна, мне было вельмі абідна, што бо у нас такія цудоўныя беларускія атлеты. І заўсёды беларускі спорт быў, мы ведаем яго, мы за ім сочым, вось, і тут апынулася так, што наша ўлада, наша беларуская ўлада, беларуская сістэма, это ўсё роўна наша ўлада, наша сістэма, нягледзячы на тое, што мы жывем у Канадзе, яны дапусцілі да таго, што людзі, хто ад гэтай сістэмы страдае, правильно? Страдаюць абыкновенныя людзі, прафесіяналы, юрысты, спартсмены. Заўсёды прыгадваецца вось гэты прынцып, што спорт заўсёды павінен быць вышэй. Усякай палітыкі, на жаль, у сённяшніх умовах гэта немагчыма. Калі ідзе вось такое знішчэнне нацыі, знішчэнне нацыі, адной нацыі іншай і такое становішча, то гэта немагчыма. У самым цэнтры. Але ж У самым цэнтры. І такая цішыня. Нават ніводнага наркамана няма, не бачна. А вось у мяне што ёсць. Янка Запруднік, беларускія фестывалі і выстаўкі ў Нью-Джерсі. Я прывезла з Беларусі свае падручнікі, яшчэ якія я пакупала ў 94-м годзе. Мая гісторыя і мая спадчына, вось тут у мяне медаль лежыць яшчэ з маей 73-й школы. За выдатныя веды. Вось мы ўжо выпускаліся ў 93-м годзе, і там ужо ўсё было на беларускай мове, і медаль таксама была выдадзена. І паглядзіце, у нас тады быў ужо беларускі нармальны герб. Вось гісторыя дзяржавы і правы Беларусі. Гэта ўжо падручнік. Я яго купіла, калі ад'язджала ў Канаду. Вось, можа, ў 98-м годзе. Наконт гэтых падручнікаў па міжнароднаму праву. Так.
Наколькі яны якасныя былі? Наколькі гэта ўсё працуе зараз ці не працуе? Гэта вельмі добрая тэорыя. Паколькі гэта міжнароднае права, то, што я бачу ў Канадзе, усе там канвенцыі, ўсё, што апісана, там і Жэнеўскія канвенцыі, усе канвенцыі там па касмічнаму праву, і марское права, і міжнароднае гандлёвае права. Гэта ўсё працуе вельмі добра. А тут добра выкладзены такія тэзісы і асноўныя юрыдычныя дакументы. Так трохі артефактаў з майго жыцця. Як все тут ляжаць. Нават свой медаль прывезлі з Беларусі. Наколькі важна несці вось гэтую беларускасць, Беларусь дагэтуль? Калі вы прыязджаеце ў Канаду, я пра Злучаныя Штаты не гавару, но таксама там гэта ёсць, у вас заўсёды это нармальна спытацца, адкуль вы. Адкуль вы? І маіх дзяцей, вось моя другая дачка ўжо тут нарадзілася ў Канадзе, адкуль вы? Яна заўсёды говорыць, я з Беларусі, я беларуска. Бо вось гэты менталітэт мульцікультуралізма ў Канадзе, у Паўночнай Амерыкі вельмі адбіўся ўжо на тутэйшых, на жыхарах. Вы мне распавядалі гісторыю аб тым, што нават калі ваша дачка пайшла ў школу, яна так сабе размаўляла па-ангельску, і вы думалі, можа, будзем дома размаўляць не па-англійску. І давайте вось гэтую гісторыю распавядзем. Дзеці тут у школу ў Антарыё ідуць з 4 гадоў. І моя дачка старэйшая, яна не вельмі гаварыла, амаль што зусім не гаварыла на ангельскай мове. І я прыйшла да яе выкладчыцы і гавару, што вось Агата пачынае вучыцца, і трэба мне, напэўна, паколькі дзіцёнак не гаворыць на ангельскай мове, трэба, напэўна, мне з ёй дома размаўляць па-ангельску. Настаўніца сказала вельмі такую фразу, які быў такі вельмі прыемны культурны шок. Не рабіце гэтага. Калі вы хочаце, каб ваше дзіцё помніла, яшчэ памятала мову, і можа, яна, калі вырасце, уже не будзе гаварыць, але каб яна разумела гэтую мову, гаварыце з ёй на вашай роднай мове, гаварыце з ёй па-беларуску, гаварыце з ёй, па-расейску там і гэтак далей. А па-ангельску она праз 2-3 тыдні загаворыць з іншымі дзецьмі, калі будзе гуляць, калі будзе там сядзець на нейкіх уроках, нешта вывучаць, маляваць, так што вось так. Вось гэта моя бабуля вышывала. 47-48 год. Так шмат беларускасці. Так можа не шмат, але ж ёсць. Вось гэта такая гравюра Алены Ляпко, нашай беларускай мастачкі. Гэта Барбара Радзівіл. Мы прыехалі када ў 99-м годзе, і местныя канадцы тутэйшыя шмат не ведалі пра Беларусь. Вы адкуль прыехалі? Я говорю, з Беларусі. О, Беларусь мы не ведаем, дзе гэта? А гэта каля Польшы. Тады мы ведаем. Там Польша, Украіна, Расія, Літва. Там. Всё, понятно. В 99-м годзе мы прыехалі, і адна з маіх суседак, адкуль вы прыехалі, з Беларусі. Беларусь, I know, Borussia. Okay, this is a football club in Germany. А вот это что за малюнок? Гэта вельмі цудоўны падарунак, вельмі такі каштоўны рарытэт, і вельмі для мяне вельмі цёплае такі ўспамін аб Івонцы Сурвіле, з якой мы вельмі маем вельмі добрыя стасункі. І вось яна мне падарыла такую сваю гравюру, якую яна ўжо зрабіла, жывя тут у Канадзе. Гэта 1980 год. Івонка гаворыць на французскай, бо яна выхадвалася як маленькая дзяўчынка. Ёй было 8 лет ці менш. Она з Беларусі паехала, вось, і апынулася ва Францыі. Вось тут напісана па-французскі «Petit Беларусien», маленькія беларусачкі. А насамрэч гэта дзве яе дачкі, апранутыя ў беларускую фальклорнае адзенне. Чаму вы захапляецеся Івонкай Сурвілай? Я пачула пра Івонку Сурвілу, калі я яшчэ вывучалася на юрыдычным факультэце ў БДУ. Мы праходзілі беларускія дыяспары
Вот гэта быў асобны у нас такі прадмет. Так, стоп. Вы ва універсітэце праходзілі гісторыю пра беларускія дыаспоры. Так. Зараз гучыць, калі ўсе беларускія дыаспоры, гэта пра тое, што гэта экстрэмізм і на ўсе беларускія дыаспоры актывістаў заводзяць крымінальныя справы. Вельмі добра памятаю, што нам прафесар сказаў, што у Канадзе на той момант больш за ўсё беларусаў. Гэтая жанчына ўсё жыццё марыла пра вольную, пра дэмакратычную Беларусь. Усё жыццё духоўна, фінансава, фізічна. Усё намагалася зрабіць, жывяце і ў Еўропе яна спачатку жыла, і потым прыехала ў Канаду, каб неяк палепшыць жыццё беларусаў, стан беларусаў. Калі яна ўбачыла, што перапіс насельніцтва, там друкаваліся паперы, і што там напісана твая нацыянальная ідэнтычнасць. І яна бачыць напісана паляк, яна бачыць напісана украінец, яна бачыць расеец. І яна пытае, а дзе же беларус? Я беларуска. Я не маю дзе тут паставіць галачку, што я беларуска. І гэта заняло амаль што там 4-5 год. Вось яна пачала пісаць у канадскі ўрад, далучыла іншых беларусаў з Канады і пралабіравалі, і потым Беларусь, нацыянальная ідэнтычнасць, беларуска з'явілася і ў канадскім цэнзе. Што вы адчувалі, калі вы ляцелі ў Беларусь? То есть вы вяртаецеся, вы едзеце дадому. Фізичне щастя, фізичне, попросту. А як яно адчуваецца? Адчувається То есть так я відчувала, як народила мою перше дитё. Як ти народила дитё, і мене заспали, і мой муж мені прийшов і сказав, що ми маємо чудовну дочушку, таке щастя велизарне, таке, як у небі, так? І я так себе відчувала, як самоліт садився у Мінську. Це таке щастя велизарне було, що не можу. Тяжко описати, так? Вельми приємно було, нас повезли, делегацію повезли до Шушкевича, ответ Шушкевича. Приходимо ми до Шушкевича, вже 30-40 особ, шмат людей. І Шушкевич такий задоволений, встає і по-російську починає нас вітати. Я підняла руку, кажу, господар президент, я белоруска з Канади. Я по-російську не вмію. Коли ласка, говорите по-белоруску. А що сказав Шушкевич? На білоруську мову перейшов одразу, і навіть з такою приємністю виглядала. І інші, можливо, не всі розуміли, але я розуміла. Ну просто зараз нова еміграція і ось нове відчування того, що ось ми вернемся, а здається, що вже 4 роки пройшло навіть з 20-го року. І як ви на гэтую гісторію смотрите? Все йде по колі? Я ще надіюся, що доживу до часу, коли побачу, як ми будемо могти вертатися на Білорусь, усі наші скарби вести в Білорусь, усі наші досвідчення передавати білорусам, щоб Білорусь сталася нормальною європейською країною. Моя найбільша мара – це. Щоб відчувати себе увесь час змагаром. Увесь час мусиш змагатися. А ось як це відчувати? Ну, усе життя ви змагаєтеся. Ну так. Треба було увесь час змагатися. Куди ти не підеш, питаються, хто ти? Білорус. А, ти росієць. Починай лекцію. І це на кожному кроку було так. Усюди, де я була, я завжди була, вельми ясно було, що я білоруска. Да? І на кожному кроку треба було розказувати. Наші люди все ж таки кришку замоцно вірять пропаганді, на мою думку. Могли б подумати самі, могли б подумати, чи це правда, чи ні. Усі емігранти-фашисти. Уявіть собі, як це можна бути білорусом, який прожив війну, і так думати. Я мала 8 років і розуміла, що білоруси не фашисты. Белорусы стараются выжить, стараются створить свои школы, как выховать детей в белорусском духу. Это белорусы робили подчас войны, коли им дозволяли немцы. А там пропаганда сразу это все переняла, и это все фашисты. Да? Неужели люди недостатково мають, як тут називається, критичне думання, как подумать про это? Эмиграция – неотъемная частка белорусского народу. Абсолютно то самое. У яким сенсі можна було б сказати, що я не білоруска? Правда? Не, ну ви білоруска така, що і я. 80 годов на чужине. Так что я
мусила б належыць да тых людзей, што не беларусы, таму што яны на чужыне жывуць. Та не мае сэнсу зусім. Гэта прапаганда, это частка прапаганды, якая нас дзеліць. Яны хочуць нас падзяліць на кожным кроку. Про Мінск такая вось кніжачка ёсць. Мінск in one day я спецыяльна прывезла на ангельскай мове, бо мае калегі вельмі пыталіся, што пакажы нам, пакажы. І я прывезла на ангельскай мове, і вось у мяне ўжо амаль што там 30-40. Гэта кніга прайшла праз 30-40 рок. Ну, патлумачце, вось людзі будуць глядзець, гэта жанчына. Працуе ў буйнейшай кампаніі юрыдычнай у Канадзе. У яе класны дом, у яе ўсё нармалёва. Навошта ей гэта Беларусь? Гэта папросту цікава, і у Канадзе, я ўжо сказала, гэта такая тут палітыка мультыкультуралізма. Вось, і ад цябе чакаюць вельмі, напэўна, проста растварыцца вось у гэтай серадзе, дзе немаведама, ну ты англамоўны, ці ты франкамоўны, але ж заўсёды будзе пытанне, а хто ты, адкуль ты прыехаў, якія твае карані? Вам бы было цікава пабываць на судзе Лукашенка? О, канешне. Мару аб тым, чтобы паглядзець увогуле, як гэта будзе адбывацца, і я бы вельмі хацела, чтобы гэта быў не беларускі суд, ну, беларускі, можа, а нейкі міжнародны трыбунал. Мы гаварым аб законе, мы гаварым аб знішчэнні краіны, знішчэнні людзей, і гэта ў міжнародным праве, гэта міжнароднае преступленне. Ну, у гісторыі ёсць прыклады, як з Югаславіі, там, як там разбіраліся, як Нюрнберг трибунал разбірался з уладай, то я бы вельмі хацела, чтобы гэта адбылося, і паглядзець вось на такі працэс міжнародны. А верыце, што такое можа адбыцца? Абавязкова. Калі гэта адбудзецца проста нармальным беларускім судом у сваёй краіне, як было, напрыклад, у Амерыкі супраць Трампа, вось, ну, таксама, бачыце, сістэма працуе, закон працуе, можа, гэта і міжнародны трыбунал такая мара, вось, бо злачынствы, якія ён свяршыў супраць свайго народа, гэта злачынствы міжнароднага ўзроўню. Слухайце, атрымаецца яго знайсці адваката? Ну, я памятаю, гэта быў наш першы, на другім курсе ў БДУ, угалоўнае права нам пачалі выкладаць, і гэта быў першае пытанне, які нам задаў наш прафесар, які выкладаў. Вось як вы ставіцеся да таго, што вось вы будзеце працаваць у адвакатуры, і вось вы ведаеце, што вось гэта злачынец, ён там забіў дзіця, вось, і зрабіў гэта наўмысна. Ці можаце вы яго прадстаўляць яго інтарэсы ў судзе? Калі знойдзецца такі чалавек, то я не думаю, што ён будзе у любым такім працэсе. Мы не пра Лукашенка, мы ўвогуле гаворым пра злачынніка, які наўмысна нешта такое вельмі, вельмі дрэннае зрабіў. Тут ты выступаеш у судзе як абаронца яго по прынцыпу працэсу. Ты глядзіш, каб з таго боку, ці з боку суда не было ніякага там ціска, каб усе працэсуальна, каб усё прайшло празрыста. Вось. У вас ёсць вялікі досвед працы, у вас ёсць вялікі досвед у тым, як у Канадзе ўсё працуе. Такое пытанне, калі, мабыць, надыдзе час, калі вось там будуць нейкія перамены. Ну, вядома, што вы на ўсё жыццё не паедзеце ў Беларусь, а вось працаваць там на две краіны, неяк рэфармаваць. Ну, для вас гэта было б важна. Калі прыйдзе той час, калі зноў, як мы марылі, і вось я пачала вучыцца на юрыдычным факультэце 15 сакавіка 94 года была прынята беларуская канстытуцыя, дзе ўсё было такі усплеск надзеі, дэмакраты, павага да закона, павага да юрыдычных устаноў. Вось, мы марылі, што гэта будзе ўжо па-новаму, гэта будзе дэмакратычна, вось.
Вось у такіх умовах я, паколькі я ўжо маю досвед, уже там і в Германії, у Канадзе працавала столькі год. Я з задавальненнем бы паехала ў Беларусь нешта зрабіць, неяк дапамагчы, нейкі досвед даць, неяк паўсплываць на добрыя дэмакратычныя перамены, якія абавязкова будуць. Навошта вам гэта? Навошта вам усё роўна хочацца, каб у Беларусі нешта адбылося? Чалавеку заўсёды хочацца, каб было лепш. І з краіны, з якой ты прыехаў, і дзе ты пачаў, як малады юрыст, працаваць, дзе ты яшчэ памятаеш тых сваіх настаўнікаў, якіх ужо зараз няма. Ці яны за кратамі апынуліся, ці яны проста памерлі, бо ўжо былі старыя, якія, такія вось прагрэсіўныя юрысты. Нешта хочацца рабіць даже у памяць гэтых людзей. Нейкую вось гэтую працу працягваць. А тое, што Беларусь, нягледзячы на ўсё, гэта вельмі такая прывабная глеба і вельмі адданая глеба. Людзі, які патэнцыял, які досвед, вельмі працоўны народ. Працоўны не толькі на зямлі працаваць, але галава працуе, і людзі вучыліся там в шматлікіх універсітэтах і па-за межамі Беларусі, і ў самой Беларусі. І неяк заўсёды вось гэта ёсць жажда вось гэтага палепшыць умовы, нешта зрабіць на карысць і сабе, і той групе людзей, з якімі ты працуеш, з якімі ты жывеш. Вось гэта нармальна. І гэта не толькі тычыцца беларускай мовы, это ўвогуле, я так спадзяюся, у чалавечай прыродзе. Калі беларускія юрысты, маладыя, вельмі адданыя, скажуць мне, што Александра, можа, там ты прыедзеш, можа, ты ў гэтым праекце з намі неяк папрацуеш, з вялікім задавальненнем. Ребятушки, огромное спасибо за то, что досмотрели это видео до конца. Для меня очень важно показывать вам крутых белорусов, которыми стоит гордиться. Не забывайте подписываться на этот канал, чтобы не пропустить крутые видео про классных белорусов, которыми стоит гордиться. Короче, ребятушки, не переживайте, все будет хорошо. Всем спасибо. Пока-пока.